Доброго ранку. Усім салют! Рада вітати вас у нашому доброранку. Як ваш настрой, сябры? У мяне бадзёры. А я ніяк не могу прочнуться. Учора довго гуляла у камп'ютары? Не гуляла. Сёння з раніцы не зрабіла зарадку. Зрабіла. Каратенькую, шчыра кажучы, але мне її завжди дастаткова, каб прочнуться. Тады, можа, не праветрыла пакойчык перад сном і таму не выспалася? Ды праветрыла. І прагулялася перад тым, як лягла. І рухавыя гульні не гуляла. Просто я хвалююся. Цікав, і што тебе так хвалюе, што ты спаць не можаш? У нас сёння урокі будзе весці новая настаўніца. І я не ўпэўнена, што ёй спадабаецца, як я падрыхтавалася да заняткаў. Ты баішся, што ў новай настаўніцы атрымаеш дрэнныя адзнакі? Баюся і не саромеюся ў гэтым прызнацца, бо чвэрць я амаль скончыла. І навучальны год таксама. Навошта напрыканцы дзённік псаваць? А што за адзнакі у цябе зараз у дзённіку? Толькі добрыя і выдатныя. Усё, я прыдумала. Я ў школу больш не пайду. Як не пойдзеш? Зусім? Не, зусім вядома ж. У наступным навучальным годзе пайду. А гэта, я лічу, ужо скончыўся. Я абвяшчаю з сённяшняга дня канікулы. Хто са мной, сябры? Каця, спыніся, так нельга. Хлопчыкі і дзяўчынкі любяць хадзіць на заняткі. А калі камусьці патрабуецца паправіць адзнаку, гэта яшчэ можна паспець зрабіць. Засталося некалькі навучальных дзён. Ну вы і разумнікі. З чужымі праблемамі разабраліся. Давайте зараз прыдумваць, што мне рабіць. А нічога асаблівага табе, Кася, рабіць і не трэба. Як гэта? Проста. Ты ж да заняткаў падрыхтавалася? Падрыхтавалася. Вось і ідзі спакойна да сваёй новай настаўніцы. Калі хатняе заданне старанна зроблена, а вучань на уроку уважліва слухае і добра сябе паводзіць, любая настаўніца абавязкова пахваліць за старанне. А калі я недзе памылюся? Нават калі ты зробіш памылку, ніхто не будзе сварыцца, бо не памыляецца той, хто нічога не робіць. Максим, які ты разумны! Просто я люблю вучыцца і чытаць, і запамінаць тое, што прачытаў. Вы мяне амаль перапэўнілі. А што рабіць тым, хто ўсё ж баіцца настаўнікаў? Як ім пераадольваць свой страх? Можна дома пагуляць у школу, уявіць, што вы з настаўнікам памяняліся месцамі, і што гэта вы слухаеце адказ, робіце заўвагі і шукаеце памылкі. Геніяльна! Нават можна ўявіць, што вы ставіце настаўніку адзнаку, і яна можа быць не вельмі добрай. Жартую! Але роля настаўніка вельмі складаная. Трэба вельмі добра ведаць тэму урока, каб выпраўляць памылкі ў адказах. А каб супакоіцца падчас уроку перад тым, як адказваць, трэба некалькі разоў глыбока ўдыхнуць і доўга выдыхнуць. Гэта добра дапамагае супакоіцца. І як вы кажаце рабіць? О, цікава! Здаецца, я сапраўды адчуваю сябе крыху спакайней. Ёсць яшчэ некалькі варыянтаў, як пераадолець свой страх. Напрыклад, некалькі секунд падумаць не пра адказ, а пра тое, як ты цвёрда стаіш на падлозе. Як адчуваеш свае падэшвы, сагнутыя ў цябе калені ці не, холадна ў кабінеце ці цёпла. Ты думаеш пра звычайныя простыя рэчы, і хваляванне знікае. І потым можна спакойна пачынаць адказваць? Хлопчыкі, вы малайчыны, далі мне такія карысныя парады. Карыстайся, Кася, і менш хвалюйся. А яшчэ, каб супакоіцца і ўмацаваць добры настрой, верны сродак, цікавы мультфільм. Так што давайце іх глядзець. Паглядзіце, якую я знайшоў незвычайную птушку. Ну і што ў ёй незвычайнага? Да вераб'я падобная? Кася, калі Леся кажа, што птушка незвычайная, значыць так і ёсць. Давай яго паслухаем. Ну добра, знешні выгляд гэта вядома важна, але не ўсё. Не ўсім жа быць такім жа прыгожымі зайчаняткамі. Расказвай пра сваю птушку, разумнік. Знаёмцеся, грамадскі ткач. Цікавае імя, вельмі прыемна пазнаёміцца. А што яшчэ ў ім цікавага? А вось што. Гэтая маленькая птушка важыць усяго 20-30 грамаў. Але мне здаецца, птушка калібры важыць яшчэ менш. Справядлівая заўвага. Самае цікавае ў грамадскіх ткачах
іх магчымасць будаваць. І што ж гэтыя малечы будуюць? Хмарачосы? А вось ты дарэмна смяешся, Касечка. Паглядзі, якія вялікія, складаныя і фантастычна змайстраваныя гнёзды ў гэтых птушак. Нічога сабе, якія збудаванні. Будуюць такія складаныя архітэктурныя шэдэўры, вядома, не адна і не дзве птушкі, а цэлая калонія, якая налічвае да 1000 асобін. Складана ўявіць, што і 1000 такіх маленечкіх ткачоў здольны такое пабудаваць. Можна сказаць, у іх гэта атрымліваецца выпадкова. Кожная пара птушак робіць маленькае гняздзечка, а ў выніку сумеснай працы атрымліваецца шматпакойнае жытло да 10 метраў у даўжыню і 2-3 у вышыню. Думаю, у гэтых птушак вельмі сяброўскія адносіны, калі яны селяцца побач. Усё пачынаецца з таго, што зграя ткачоў выбірае падыходзячае дрэва ці слуп, які можа вытрымаць гэтую канструкцыю. Сярод асобных гнёзд ёсць знешнія і ўнутраныя пакойчыкі, якія злучаюцца тунэлямі. Цікава, і на што птушкі гэтую сістэму прыдумалі? Справа ў тым, што яны жывуць у паўднёвай Афрыцы. Так у Афрыцы птушкам увогуле не патрэбны дом. Там жа вельмі цёпленька заўсёды. Не цёпленька, а вельмі спякотна. Удзень афрыканскія ночы бываюць даволі халоднымі, а ўнутраныя памяшканні ў гэтых птушыных інтэрнатах выдатна трымаюць цяпло, і там можна грэцца ў халодныя афрыканскія ночы. Там ткачы гадуюць птушанят. А ў знешніх пакойчыках птушкі хаваюцца ад дзённай спякоты, так? Здагадаўся, малайчына. Знешнія пакойчыкі за ноч добра ахалоджваюцца, і ў іх тэмпература застаецца камфортнай, а не дасягае 50 градусаў, як вакол гнязда. А гэтыя канструкцыі, яны трывалыя? Яшчэ якія? Звышгнёзды робяцца з травы, зямлі, палак і гною. У выніку атрымліваецца канструкцыя, якую не могуць зруйнаваць ні дождж, ні вецер, ні засуха. Лесік, з цікавымі птушкамі ты нас пазнаёміў. Дзякуй. Ішла размова пра птушак, а зараз надышоў час мімімішак. Кася, ты прапануеш паглядзець мультфільм? Абавязкова! Мультфільм, сябры! А хочаце, я навучу вас цікавым і нескладаным гульням? Яшчэ пытайся, давай, вучы! Будзе чым з сябрамі на канікулах заняцца. Калі падрыхтавацца, можна правесці шмат гульняў на хуткасць. Напрыклад, хто за 1 хвіліну пабудуе найвышэйшую вежу з пластыкавых стаканчыкаў? Гэта вось так? Хтосьці дае адлік, а хтосьці будуе. Праз хвіліну па камандзе будаўнік спыняецца. Колькасць стаканчыкаў падлічваецца і будаваць пачынае наступны гулец. Перамагае той, хто паспеў заставіць больш стаканчыкаў і ў каго вежа утрымалася. Лесік, а навошта тут гэтыя палачкі? А імі можна на хуткасць збіраць цукеркі. Таксама атрымаецца цікавая гульня. Хто збярэ больш цукерак за 1 хвіліну? А паветраны шарик ці мячык можна пастарацца ўтрымаць у паветры без дапамогі рук. У каго мяч ці шарик пратрымаецца цэлую хвіліну, той і пераможца. Добра, атрымалася. Вось такія цікавыя гульні я для вас адшукаў, сябры. На канікулах абавязкова паспрабуйце пагуляць. А яшчэ на канікулах можна мульцікі глядзець колькі заўгодна. Не колькі заўгодна, але можна. А я і зараз прапаную паглядзець чарговы мультфільм. Лесік, а давай пагуляем на хуткасць. Я буду вежу будаваць, а ты на гадзіннік глядзі. Не, Кася, пагуляем пасля заняткаў. А зараз час развітвацца. Сябры, мы жадаем вам цудоўнага і паспяховага дня. Зусім хутка мы зноў сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! А напрыканцы яшчэ адзін цікавы і вясёлы мульцік. Глядзім.